Сэнс свята Масленіца. Зноў жа кажа ўжо сама назва Масленіца, ужыванне менавіта абрадавай уже ежы нават своеасаблівай. Бярэ пачатак яна яшчэ ад язычніцтва, але зноў жа з прыходам хрысціянства ў 10 стагоддзе сэнс ні ў чым не змяніўся. То бок хрысціянства нібы аставіла вось гэта свята, нібы гэта па-хрысціянску, вось гэта такі памежны перыяд перад вялікім пастхотом, калі людзі рыхтаваліся, ўжо не ўжывалі той же самы тлушч, не ўжывалі мяса, менавіта малочныя прадукты, і пасля гэтага тыдня ўжо пачынаўся вялікі пост. Ну жа, але зноў жа карані засталіся паколькі язычніцкай, усе абрадавыя дзені круціліся менавіта вакол культу прыроды, узаемадзеяння чалавека і прыроды. Самае асноўнае, што гэты час успрымаўся як нейкі памежны. То бок нават не тое, што гэта ўспрымалася вось менавіта гэты дзень скончыўся і новы час пачаўся. А памежжа такое своеасаблівае, якое накладалася адно на другое. Напрыклад, зіма яшчэ не скончылася, вясна ў свой час яшчэ не пачалася. Але зноў жа у гэты дзень пачыналі ў беларускіх вёсках на Беларусі ўжо клікаць вясну. Ну, ўжо своеасаблівы час, але лічылася, што менавіта ў гэты дзень адбываюцца нібы ваенныя дзеянні паміж зімой і летам. І не адмыслова, то есть летом, потому что, зноў жа, тыя ж самыя стрэчынскія песні цытуюць, што зіма з летом стрыкаецца, кароль на войну ўбіраецца. Ось. І гэтым пазначаны гэты час. Гэта незвычайны тыдзень, зноў жа, своеасаблівы, калі сустракаюцца вось гэтыя дзве міфічныя нібы істоты, дзве поры года, і людзі нібы таксама ўклінваюцца ў гэты час, паколькі ён асаблівы, ён можа ўздзейнічаць на будучы час. З гэтым звязана тое, што ў гэты тыдзень масленічны менавіта максімальна ўжывалася ўся малочная ежа. Малочныя прадукты гэта малако, масла, сыр, іншыя прадукты. Зноў жа, лічылася, чым болей у гэтым тыдні будзе ўжыта менавіта такой ежы, тым багацейшы будзе чалавек, тым больш у яго будзе ўраджай, тым больш шчасця яго будзе, тым больш здароўя. Гэты дзень, паўтаруся, успрымаецца як час змагання нейкае. З аднаго боку, як я казаў уже, гэта нейкія міфічныя істоты, сілы прыроды, якія змагаюцца за ўладарства. Зноў жа, гэта зіма з летам змагаецца. Але трэба зрабіць адзнаку на тым, што і ўсе абрадавыя дзеянні, якія тычацца гэтага свята, павязаны на змаганні. Зноў жа, вось гэтыя змаганні, баі, ладзіліся на плошчах, калі браць расійскую традыцыю. Зноў жа, гэтыя спаборніцтвы, якія менавіта прасочыцкія чырвонай ніткай праходзяць праз усе святы вось гэтага тыдня. Паводле таго, што людзі ўспрымалі гэты дзень як дзень змагання, менавіта зімы з летам, павінны быць нейкія фізічныя характарыстыкі таго, хто перамог. Напрыклад, у народзе лічылі, што калі певень са страхі нап'ецца, хутка прыйдзе вясна, то бок ужо пачаў адтайваць снег. А далей, калі ж ўсё ж снег перамяце дарогу, лічылася, што перамога атрымала зіма, і даволі доўга яшчэ чакаць цяпла. У некаторых варыянтах пазначалі людзі, што да Вялікадня яшчэ будуць маразы. На Гомельшчыне была свая спецыфіка менавіта масленічных гулянняў. Быў абрад цягання калодкі, асабліва вось гэта сканцэнтравана тое ж самае гомельска-бранскае памежжа, калі хлопцу яшчэ не жанатаму да гэтага часу, прытым хлопцу такого шлюбнага ўзросту, да нагі чаплялі калодку. Гэта была ганьба ў гонар таго, што ён яшчэ не ажаніўся, то бок не абраў жонку, не стварыў новую сям'ю, то бок вось. І зноў жа, гэта характэрна менавіта, зноў жа, хаця і сустракаецца па Беларусі, але зноў жа адметнасць ўсё ж Гомельшчыны. У тым жа Добружскім раёне Гомельскай вобласці замест калодкі цягалі ступу. Ступку зноў жа да хлопца прычаплялі. Гэта зноў жа лічылася пазнакай вялікай ганьбы таго, што хлопец яшчэ не абраўся шлюбам, што ён не стварыў новую сям'ю, і зноў жа ён не гаспадар. Ну і для таго, каб пазбавіцца гэтай калодкі, ей непрыкметна патрэбна было перачапіць іншаму хлопцу. Ну, ўжо гэта вельмі цікава, забаўляльна для сучаснай моладзі будзе і насіць своеасаблівы такі цікавы характар архаічнасці.
У адрознення ад рускіх земляў, дзе традыцыя масленицы святкавалася вельмі шырока, з вялікай весялосцю, размахам, беларусы святкуюць даволі сціпла. Зноў жа, яны звяртаюцца да духоўнага свету. Не ладзяцца тыя ж самыя ўзвесяленні на плошчах, не заліваюцца тыя ж горкі, не ладзяцца катанні на конях вакол вёскі, і тыя ж самыя бліны, як ужо сімвал масленицы, на Беларусь потрапілі ўжо ў 19 стагоддзі. І вось сучасны стан менавіта масленічных гулянняў, які мы бачым і на плошчах горада, і на тых самых вясковых плошчах, ужо відаць вось гэты варыянт, які прыбліжаны да рускага гуляння. Усё ж вельмі мала элементаў, калі не сказаць, што ўвогуле адсутнічаюць элементы сапраўднага беларускага гуляння масленицы. Масленічныя традыцыі, то бок у наш час гэта вельмі папулярнае свята, там у народзе гэта святкуюць, але з аднаго боку тое, што мы святкуем, гэта папулярнае, а ёсць аўтэнтычнае, архаічнае, тое, што святкавалі нашы продкі, і тое, што ўсё ж у наш час можа актуалізавацца і быць надзённым. Напрыклад, ужыванне максімальна той жа ежы, яно будзе садзейнічаць здароваму ладу жыцця. Напрыклад, ужыванне масла, малака, сыру ў гэтыя дні. Даволі цікавая традыцыя, калі у сям'і пяклі цэлы стос бліноў, яго перарэзвалі накрыж гаспадар, пасля гэта ўсё мачалі ў смятану альбо ў масла з топленым сырам, зноў жа складвалі ў горшчык, ставілі ў печ. Ну ж, гэта здаровая ежа нармальная. Тычыцца далей традыцыя гушкання, напрыклад, на арэлях. Гэта даволі весела, цікава будзе для моладзі з аднаго боку, але гэта вельмі старажытная і архаічная традыцыя. Зноў жа, вось гэта гушканне, вось гэта нібы шматпамерна свету, зноў жа, верх-низ, і калі гушканне ў сабе аб'ядноўвае нібы зносінамі верха з нізамі, вось гэта паяднанне неба зямлі дае нібы новы ўраджай, і вось максімальная, так сказать, актывізацыя дзейнасці чалавека ў гэты дзень, яна нібы абуджае зіму да таго, каб яна, зямлю, каб яна абудзілася і дала новы ўраджай.